Значит, про что мы с вами казали, дороженькие мои? Про кого? Мы с вами казали про Железного Феликса, памятаете, Дзержинского. А чему Железный? Ну, Сталин, он сам себе взял такие партийный псевдоним. А с Дзержинским, памятаете, была связана абсолютно такая реальная история. На его зрабілі пакушэнне, кинул гранату там у его кабинет, значит, один, так скажем, не прихильник большевиков. И у кабинете Дзержинского стоял великий немецкий железный сейф. І Дзержинскі паспеў схавацца ў гэтым сейфе жалезным. І адбыўся выбух, але Дзержинскі застаўся жывы, яго вось гэты жалезны сейф выратаваў. Ну і тым больш рысы характару яго такія былі, таму вось яго і назвалі, ну, Железный Феликс, вось ён такі, так скажем, такая цікавая гісторыя яго асабістага жыцця. А пачыналі мы з вами пра Фрунзе. Про Фрунзе и памятаеце, калі мы казалі с вами про Дзержинскага, то казалі, што Дзержинскі ён вучыўся у віленскай гімназіі, там дзе вучыўся Сталыпін, там дзе вучыўся Пілсудскі, і Дзержинскі быў шляхцічам, выхадцам з шляхецкай сям'і, шматдзетная сям'я, але Дзержинскага былі праблемы з дысцыплінай у гімназіі, у адрозненне ад Фрунзе. Да? Фрунзе, я б сказала, гэта залаты дзіцёнак. Гэта, так скажем, хлопчык з сям'і залатых медалістаў. Бацька, просто прыгадаю, каб, ну, была такая уже, таму што 2 тыдні не бачыліся, вось, я сама уже забылася, што вам казала, што не. Таму давайте пригадаем. Бацька военный фельдшер Василий Михайлович Фрунзе, по национальности молдаванин. Ён памёр даволі рана, у 1897 годзе, і пасля смерці бацькі, бацька быў ураджэнцам Бішкека, гэта зараз сталіца Кіргізіі, і, ну, Фрунзе, да, нарадзіўся там у Бішкеке, і пасля смерці бацькі вось маленькі Міша з мамай, вось Маўрай Ефімаўнай пераехалі ў горад Верны. І як усе дзеці, гэта брат і 3 сястры, то есть у сям'і было 5 дзяцей, сям'я таксама была, так скажем, шматдзетная. Маленькі Міхаіл паступіў у местную гімназію. І гэтую гімназію ён вельмі паспяхова закончыў. Як пригадывала яго стрыечная по-русски двоюродная сестра, семья Фрунзе была очень дружной. Все дети учились отлично, хотя жилось тяжело. Средства для существования нужно было добывать с самых ранних лет. Несмотря на это, из 5 детей 4 окончили гимназию с золотой медалью. Все они поехали в центральные города России, чтобы учиться в высших учебных заведениях. Михаил быў прыродна адараны. Вось ведаеце, гэта, скажем, чалавек, які быў, ну, даволі меў вялікі такі інтэлектуальны патэнцыял. Ён быў адораны, і ведаючы пра сваю адоранасць, яму ўсё давалася лёгка вучоба, ён быў вельмі працавіты, і па-беларуску ёсць вельмі такое добрае слово апантаны набыццём новых ведаў. Вось гэта такая апантанасць. Ведаеце, я нават не магу дакладна вам перакласці на рускую мову, гэта не адзяржымасць, а вось менавіта апантанасць, да? Апантанасць цікавасцю да ведаў, набыццё гэтых ведаў, неабыякавасць да ўсіх тых навінак і адкрыцця новага. Вось тое, што адрознівала Фрунзе. Што пісаў пра яго старэйшы брат Канстантин? Ён стане, Канстантин, врачом, будзе узначальваць потым, ну, трошечку пра брата скажу пазней.
яго лёс будзе звязаны з Таджикістанам. Так вось што ён казаў пра Михаила. Читать Миша выучился рано, в возрасте около 5 лет. К 7 годам Миша уже читал на церковно-славянском языке, которому учила нас бабушка. В том же возрасте знакомиться с латинским языком. Ну і спачатку у гімназію паступіў Константин, таму што ён быў старэйшы брат, а потым ужо паступіў і Михаил. І паколькі такія былі умовы жыцця складаныя, асабліва пасля смерці бацькі, калі застаецца, скажем, на руках у маці 5 дзяцей, якія вучацца ў гімназіі, хлопчыкі, 3 дачкі, якіх трэба вывучыць, якіх трэба выправадзіць, да, так скажем, у жыццё, тут у дзяцей ёсць 2 лініі паводзін. Першая лінія паводзін: я не прасіў, каб вы мяне ражалі, таму, калі ласка, забяспечвайце мяне ўсім, чым мне неабходна. І другая лінія паводзін: я буду рабіць усё, каб жыццё маёй мамы і маёй сям'і стала больш лепшым, і я возьму такі цяжар часткова, так скажем, забяспечвання сябе самім. Што гэта, так скажем, на практыке? Ну, па-першае, каб мы з вами разумелі, у гімназію паступалі ў 10 гадоў. 3 клас гімназіі, 4 гэта 13-14 гадоў. Гэта ўжо на пачатак 20-го стагоддзя, канец 19 стагоддзя, даволі такі ўжо лічыўся малады чалавек. Ну, паглядзіце, які Фрунзе быў сімпатычны. Так вось, Михаил не толькі вучыўся, но і пачаў займацца рэпетытарствам. Даволі паспяхова ён займаўся рэпетытарствам. Ведаеце, што дае рэпетытарства? Гэта не толькі шматразовае паўтарэнне аднаго і таго ж матэрыялу, каб лепш запомніць самому, але і гэта, ведаеце, такое стварэнне сваёй методыкі, як размаўляць і рыхтаваць чалавека не такога, можа быць, інтэлектуальна развітага, як простымі словамі растлумачыць складаныя рэчы. Можа быць, у каго быў вопыт рэпетытарства, я буду, так скажем, рада паслухаць вас, я пакіну 6 хвілін у канцы. Наколькі гэта складана, да? Наколькі да кожнага свайго вучня трэба падыходзіць індывідуальна, як сёння кажучы. Ну і, канешне, чалавек, які займаецца рэпетытарствам, ён, канешне, лепш разбіраецца ў людзях, так скажем, ну і ведае, як можа на яго, так скажем, дзейнічаць. Ну і рэпетытарам ён быў паспяховым, і ўжо ў старэйшых класах не ён шукаў, з кім ён будзе займацца, а яго ўжо шукалі, каб ён займаўся з імі. І нават ужо самі вучні прапаноўвалі яму большую аплату за урокі, толькі б, так скажем, трапіць на рэпетытарства да гімназіста Фрунзе. Фрунзе вучыцца цудоўна і заканчвае гімназію з залатым медалём. Ну і тут мы з вами бачым, хто ж аказаў уплыў на, так скажем, гэтага чалавека ў падлеткавым узросце. У падлеткавым узросце на яго велізарны уплыў аказаў гэты чалавек, які не проста так зроблены мазаічным пано. Гэта Поль Гурдэ. Поль Гурдэ, французскі архітэктар, педагог, грамадскі дзеяч, які больш 30 гадоў пражыў у Верна. Верны, так называўся Алматы, да 1921 года. Такі, ведаеце, вельмі цікавы чалавек. Ён і прыдумаў упрыгожваць фасады дамоў менавіта вось гэтымі мазаічнымі пано, планаванне горада Вернага. Гэта вось вялікая заслуга вось гэтага Поля Гурдэ. Ён жыў і працаваў у Верным з 1875 года па 1910 год. Ну і як часта бывае, аб гэтым архітэктары і аб тым, што ён зрабіў для горада Вернага, ну, як-то забыліся, так, мякка кажучы. І толькі не так даўно, гэта
7 гадоў таму назад ёсць такія два краяведы Неля Букетова і Александр Воранаў, якія вось заняліся тым, чтобы вернуць імя гэтага чалавека у гісторыю краіны, у гісторыю Алматы, і дабіліся для таго, каб адна з вуліц Алматы насіла яго імя. Так, Поль Луі Станіслаў Гурдэ, ён нарадзіўся 8 студзеня 1846 года ў французскім горадзе Каснэ. І скончыў імператарскі ліцэй Невера Дзіжонскай акадэміі, а потым імператарскую школу прафесіі і мастацтва Шалон Марн. І Гурдэ атрымоўвае спецыяльнасць інжынера па грамадзянскаму будаўніцтву. І тут цікава, ведаеце, авантурысцкі склад. Жыве чалавек у Францыі, да? І вось яму спаўняецца 24 гады. Успомніце свае 24 гады. Усё здаецца лёгкім, свет адкрытым, а ты усемагутным, да, што у цябе ёсць прафесія, добрая прафесія, інжынер, да, інжынер 1870 год. Гэта, ну, ведаеце, як сёння айцішнік, які працуе ў Google. Тым больш, што грамадзянскага будаўніцтва. І вот 24 гады гэты малады чалавек разам з супругай Марыяй Ганнай Равізер прыбывае ў Санкт-Петербург. А потым сям'я адпраўляецца ў Ташкент. Адпраўляецца ў Ташкент, у той час гэта адміністрацыйны цэнтр Туркестана. І што хоча там рабіць Гурдэ? Гурдэ хоча пайсці працаваць, як мы сёння сказалі, не па спецыяльнасці. Ён загарэўся ідэяй адкрыць ткацкую шаўковую фабрыку і нават атрымаў для гэтага шалёны па тым, так скажам, часам крэдыт, гэта 43 000 рублёў. Ну, справа не, так скажем, нічога яго не атрымалася, ён прагарэў, і акрамя вялікіх прыбыткаў, так скажем, на Гурдэ павісае вялікая такая денежная невыплата. Што кажуць, скажем, чаму гэта прычына гэтай няўдачы? Гэта тое, што 24 гады ён быў такім невопытным прадпрымальнікам, і яго проста падманулі. Ён вельмі дрэнна ведаў на той момант яшчэ рускую мову, абсалютна не ведаў узбекскай, ну і, карацей кажучы, сучаснай мовай развялі хлопца на грошы. Ну і гэты крэдыт вісеў на ім такім велізарным такім цяжарам, і нават калі ён потым пераедзе ў Верны, вось гэты доўг па крэдыту аукнецца тым, што яго канфіскуюць усю маёмасць. У тым ліку нават чарцёжныя інструменты. Яны ўсе пайдуць вось у пагашэнне гэтага доўга. Праз 5 гадоў, у 1875 годзе, скажем, з болем у сэрцы, Поль Гурдэ з сям'ёй пераязджае з Ташкента у цэнтр Семіреченскай вобласці. Гэта цэнтрам Семіреченскай вобласці быў горад Верны. І ён прымае расійскае падданства. І вось ужо ў Верным ён становіцца хатнім настаўнікам, вось мы бачым гэтага губернатара па цэнтру, ваеннага губернатара Герасіма Калпакоўскага. І гэты чалавек адыграе, вось стаіць, вось мы з вами бачым Гурдэ і вось Калпакоўскі. Гэты Калпакоўскі адыграе ў яго жыцці вельмі такую вялікую ролю, таму што ён захавае з Гурдэ вельмі добрыя адносіны на працягу ўсяго свайго жыцця. Ну, Гурдэ атрымаў такія грунтоўныя, так скажем, веды ў Францыі, якія вельмі яму, так скажем, былі высока ацэненыя гэтыя веды ў Верным. І Базіль Гурдэ, акрамя таго, што ён становіцца хатнім настаўнікам дзяцей ваеннага губернатара, ён становіцца настаўнікам у гімназіі, вось дзе вучыўся Фрунзе.
Базіль Гурдэ там выкладае маляванне, чырчэнне і французскую мову. Ну, гэта давала такі прыбытак, але невялікі прыбытак. Заробкі ў настаўнікаў заўсёды былі, мякка кажучы, невысокімі. І стала пытанне, што трэба таксама жыць на што-то, і Гурдэ займаецца практычнай архітэктурай. І нават атрымаецца тое, што і выкладаць-то ён будзе ў тым будынку, які ён сам і спраектуе. Наколькі было цяжкае фінансавае становішча ў сям'і, вось гэта 43 тысячы віселі такім камнем, сведчыць тое, што, напрыклад, сям'я Поля Гурдэ не жыла ва ўласным доме. Яны не маглі сабе гэтага дазволіць, яны арендавалі жыллё. Яго не было сродкаў для таго, каб штосьці пабудаваць. 1879 год па рэкамендацыі Герасіма Калпакоўскага Поль Гурдэ быў прызначаны малодшым інжынерам семірэчынскага будаўнічага аддзялення. Потым праз некалькі гадоў ён стане на чале гэтага аддзялення, і з 1883 па 1903 год, гэта 20 гадоў, Поль Гурдэ становіцца гарадскім архітэктарам Вернага. Ад старога Вернага, ад старога Алматы засталося нешмат, таму што горад пабудаваны ў такой сейсмічнай зоне, і час ад часу адбываюцца землетрусы, і вельмі сур'ёзныя землетрусы былі ў 1887 і 1911 годзе. Ну і плюс там іншы савецкі перыяд існавання прывёў да таго, што будынкаў дарэвалюцыйнай пабудовы Алматы зараз не шмат. І таму поўнасцю, напрыклад, ацаніць вось гэта спадчыну архітэктурную Гурдэ у Алмаце мы з вами не можам, але тым не менш што-то можам. Сярод будынкаў, якія былі спараектаваны, гэта пажарная частка, гэта адноўленая пасля землетруса, і мы бачым, мужская гімназія, гэта пансіён мужской гімназіі, гарадское вучылішча, магазин купца Ісаака Габдулаліева, і спраектаваў ён і капліцу, якую мы з вами бачым, якая была пабудавана ў памяць аб ахвярах землетрусу 1887 года. І ведаеце, землетрус з гэтага 1887 года, калі ён ужо быў, скажем, гарадскім архітэктарам Вернага, быў страшэнным ударам асабіста для Гурдэ. Ён зразумеў, што трэба мяняць прынцыпы пабудовы, і там сталі будавацца каменныя фундаменты, не выкарыстоўвацца дрэва для таго, каб будынкі былі моцнымі, асабліва ў фундаменце. Але такая візітная картка Поля Гурдэ, якая засталася да сённяшняга часу, гэта дзіцячы прытулак. Дзіцячы прытулак, праект якога Гурдэ зрабіў бескаштоўна, гэта значыць бясплатна. Гэты будынак захаваўся да сённяшняга часу, і зараз гэта музей горада Алматы. Ну і ён крышачку быў, скажем, зменены пасля землетруса 1911 года, таму што у арыгінале там яшчэ былі купалы. Вось. Ну і што робіць жаночае вучылішча, якое была, скажем, таксама пасля землетруса. Вось, ну і гандлёвая вуліца, вось зараз гэтую картиночку глядзіце, а я крышачку яшчэ раскажу пра Гурдэ. У 1870-х годах у Верным не было асвятлення на вуліцах, было цёмна. Зараз цяжка сабе гэта нават уявіць. І для таго, каб вырашыць гэтае пытанне, гарадская ўправа абвясціла конкурс на лепшы праект па асвятленню горада. І Поль Гурдэ перамог на гэтым конкурсе, таму што у яго быў вельмі цікавы праект. Гэта, вось, ведаеце, сведчыць пра тое, што чалавек быў таксама апантаны, быў такі любіцель новага,
вывучэння той краіны і традыцый таго народа, дзе ён жыў. Што я маю на ўвазе? Ён вывучыў старажытны казахскі спосаб, як асвятлялі юрты. Сасуд з баранім жырам клалі фіціль і падпальвалі яго. І вось гэтую ідэю Гурдэ ўзяў за аснову і вось зрабіў праект улічнага асвяшчэння. І вось камісія, якая гэта разглядала гэты праект Гурдэ, і яны зрабілі такое заключение. Лампа дает вполне достаточное освещение, которое позволяет свободно читать книгу в 10 шагах от фонаря. Зноў жа, як пашчасціла Фрунзе, што ў гімназіі быў такі чалавек, які падштурхоўваў да вывучэння аналізу і стварэння новага на базе старога. Гэта унікальны настаўнік, канешне. Ну і у 1901 годзе гарадская ўправа даручыла Полю Гурдэ распрацаваць праект і смету вадаправода. Гурдэ выканаў все неабходныя, так скажем, там разлікі, чарцяжы склаў і падлічыў, колькі будзе каштаваць правесці вадаправод, і арганізаваў працы па яго будаўніцтву. Акрамя таго, Гурдэ выступаў за будаўніцтва жалезнай дарогі да Вернага, быў аўтарам гарадскога герба, напісаў і выдаў працу «Мінеральныя багацці Семіречынскай вобласці», і цікавіла яго вельмі, скажам, археалогія вакол гэтага горада Вернага. Ну і, нягледзячы на то, што ён француз, ён стаў такім сур'ёзным настоящим патрыётам края. Ну і мы з вами бачым яшчэ адзін будынак, гэта Кызылтан. Вось гэта знакаміты гістарычны будынак, які захаваўся да сённяшняга часу, які таксама быў спраектаваны вось Полем Гурдэ. Нягледзячы на тое, што Поль Гурдэ зрабіў велізарны ўклад у развіццё Вернага, гэта Алматы, не толькі архітэктуры, але і інфраструктуры сучаснай мовай, мы как бы так сказалі. У 1910 годзе Поль Гурдэ пакідае Верны і пераязджае ў Санкт-Петербург. Фармальна гэта невялікае жалаванне. Аднак вось гэтыя даследчыкі, пра якіх я ўжо казала, Александр Воранаў і Неля Букетова, лічаць, што да пераезда яго прымусіла, скажам, зайздрасць некай часткі горада, і па словах, скажам, Александра Воранава, яны рубілі яго праекты і лічылі, што ён проста выскачка. Ну, ведаеце, ёсць такая катэгорыя людзей, якая не можа перажыць поспех іншага чалавека. Тым больш, што не было ўжо жывых Калпакоўскага, Герасіма Калпакоўскага не было ў жывых, не было таго чалавека, які мог, так скажам, адбіць, калі можна так сказаць. Ну і у Петербурге Поль Гурдэ выкладаў у гімназіі і працаваў з архівамі Герасіма Калпакоўскага. Ён памрэ ў 1914 годзе, будзе яму 68 гадоў, і дакладнае месца пахавання было, невядома на сённяшні момант, дзе ён дакладна пахаваны. Ведаеце, можа, ніхто не ставіў проста такога пытання даведацца, дзе знаходзіцца магіла гэтага чалавека ў Санкт-Петербурзе. За сваю дзейнасць у развіцці горада Вернага Поль Гурдэ быў узнагароджаны некалькімі ордэнамі Расійскай імперыі, а ў 1898 годзе ён становіцца ганаровым грамадзянінам Вернага. Яшчэ пры яго жыцці у Верным была вуліца, якая была названа яго іменем, але цікава, гэта была проста вуліца, на якой сям'я архітэктара здымала кватэру у мешчаніна Михаіла Назаренкова. Не захаваўся гэты дом, зараз гэта гасцініца Отрар, вось там знаходзіцца ў Алматы. У савецкі час, і ведаеце, гэта была вуліца, вось дзе жыве Гурдэ, то есть вуліца Гурдэ, там вось жыве Гурдэ, то есть гэта вуліца Гурдэ.
І ў савецкі час вуліцу Гурдэ перайменавалі ў вуліцу у гонар наркома замежных спраў Леаніда Красіна, а зараз гэта была вуліца Шакана Веліканава. І такім чынам імя поля Гурдэ было забыта на доўгія дзесяцігоддзі. Першай аб архітэктары, скажам, пачала прыгадваць Неля Букетава, якая і сказала, што давайте будзем вяртаць гэтае імя ў нашу гісторыю. І ў 2012 годзе краяведы Букетава, Воранаў, Рустам Музафараў яны напісалі невялікую такую кніжку о полі Гурдэ. І гэтая кніжка была выдадзена на 3 мовах. Ну і ўсё ж такі вось дзякуючы гэтай Нелі Букетавай у верасні 2019 года адна з вуліц Алматы вось становіць імя носіць поля Гурдэ. Так вось такі чалавек быў выкладчыкам малявання, чырчэння і французскай мовы у Михаіла Фрунзе. І, канешне, вспомнім, так скажем, наших настаўнікаў. Ой, і скажыце, калі ласка, а хто з вашых настаўнікаў вось у вашай школе стаў для вас такім прыкладам, да? Ну, гэта значыць, што 10 хвілін мы пакінем з вами на нашу размову. Ну, так вось, такія настаўнікі, да, вось вяртаемся ў верную гімназію, гімназію, так скажем, горада Вернага. Пра Фрунзе гімназіста таксама ёсць што прыгадаць. Я думаю, што вы яго пазналі, вось тут Фрунзе наш сядзіць, вось, да? Па заканчэнні 7 класа ён з 4 сябрамі, Паярковым, Івановым, Арановічам і Новакам, і аднаго вьючнага асла узялі яны з сабой, яны здзейснілі экскурсію, калі можна так сказаць, па роднаму краю. Вось гэтыя сябры праехалі каля 3000 вёрст праз 10 цяньшанскіх перавалаў. Ад Вернага праз Ісык-Куль, цэнтральны Цяньшань, Нарын да Ферганы і назад. Па дарозе яны збіралі калекцыю ў 3000 насекомых і 1500 гербарных лістоў. Сабраны гербарый яны адправілі ў Петербург Семёнаву Цяньшанскаму. І што цікава, Цяньшанскі меў вельмі шмат спраў. Да, у яго былі справы, але ён быў адным з верхоўных саноўнікаў Расійскай імперыі таго часу, але знайшоў час, каб адказаць гімназістам з горада Вернага. Сказаў, што ён высока ацаніў і пажадаў ім поспехаў. Ну, для удзельнікаў вось гэтай экспедыцыі гэта быў бы такім стымулам, да, заняцца навукай, тым больш яны сабралі такую велізарную колькасць, скажем, рэчаў. Так вось, здавалася, што ўсе 4, Паяркоў, Іванов, Арановіч, Новак і Фрунзе, 5, да, яны павінны, канешне, выбраць навуку. Аднак выбраў толькі Паяркоў. Вот где охота-то, дичь и гибель. Видел много волков, кабанов и всяких козлов. Вообще-то я очень доволен, как провел каникулы. Гэтыя радкі написал Фрунзе ў 1903 годзе. Што потым напіша пра гэты паход племяннік Фрунзе, таксама Михаил. Михаилом Васильевичем было собрано 700 видов растений и 1500 экземпляров. Причем 30 экземпляров ранее совершенно не были известны. Гербарии, собранные Фрунзе, в настоящее время хранятся в Ленинграде в Ботаническом институте Комарова под номером 37. Родные и близкие Михаила Васильевича предсказывали ему блестящую судьбу ученого-ботаника и путешественника. Но его позовет революция. Но не только ботаникой, так скажем, жил вернинский гимназист Михаил Фрунзе у свободное, так скажем, свободный вольный час. Ён пел у хоры, гуляў у шахматы, і, як писали его, так скажем, сябры, тогда сборная наших школяров, в которую он уходил, легендарно накостыляла ташкентцам. Ну и што было, так скажем, яшчэ ў гэтай гімназіі вернай? Былі настаўнікі, якія таксама былі апантаны рэвалюцыйнымі ідэямі,
І ведаеце, Михаил Фрунзе пачаў напітваць гэтыя рэвалюцыйныя ідэі. У документах охранки гімназія горада Вернага называлася рассаднікам рэвалюцыйных ідзей, свабоды чалавека, свабоды выбара. Вось, ну і, канешне, гэта вельмі моцна ўплывала на залатога хлопчыка, да? Залатога хлопчыка Михаила Фрунзе, сям'я якога бачыла, канешне, яго не рэвалюцыянерам, яна бачыла яго навукоўцам. Бліскуча скончыўшы гімназію Вернага залатым медалём, Фрунзе не ідзе ў навуку, а ідзе ў рэвалюцыю. Гэта 1904 год. Ён паступае ў Петербургскі палітэхнічны інстытут, аднак ужо ў 1905 годзе ён будзе адным з зачыншчыкаў забастоўкі Івана Вознесенскіх ткачоў. Ён выбірае рэвалюцыю. Выбірае рэвалюцыю з усімі наступствамі. Гэта мітингі, стачкі, смяротныя прыгаворы, яго двойчы будуць прыгаворваць да смяротнага пакарання, гэта з ссылкай, гэта партыйныя трыбуны, паддыванная барацьба, і у выніку ўсё гэта скончыцца такой вельмі загадкавай смерцю. Што, так скажем, цікава? Цікава сітуацыя, як жа наш Фрунзе апынуўся ў Беларусі. Василенко, Михайлов, Трифоныч, он же Петров, Арсений, Шуйскі, Мірскі, гэта ўсё адзін і той же чалавек, Михаил Фрунзе. У залежнасці ад абставін ён выбіраў сабе новыя псевданімы. У Беларусь Фрунзе прыязджае у красавіку 1900, Ивано-Вознесенск, да, у красавіку 1916 года і паступае на пасаду статыстыка ў камітэт Заходняга фронта Всероссийскага земскага саюза. Што гэта за, скажем, арганізацыя? Всероссийский земскі саюз. Гэта грамадская арганізацыя, якая ў часы Першай сусветнай вайны займалася тым, што аказвала дапамогу хворым і раненым воінам. Патраніравала гэты саюз старэйшая сестра расійскай імператрыцы, вялікая княгіня Елизавета Фёдоровна Романова. І што цікава, Фрунзе быў ужо ў падполлі, і ён быў у падполлі і выкарыстоўваў пашпарт і іншыя дакументы на імя Михаила Александровича Михайлова. Хто быў такі Михаил Александрович Михайлов? Гэта яго школьны сябра, які прапаў на фронте без вестак. І ён Фрунзе ўзяў гэтыя іх дакументы. Легендай забяспечвалі бальшавікі. Да бальшавікоў Фрунзе прыехаў перад тым, як паехаць вось ужо на тэрыторыю Беларусі. Гэта Москва і Петраград. І вось гэты быў ён статыстыкам вось у гэтым Всероссийскім земскім саюзе, пачаткова ў Івенцы, а потым перабраўся ў Мінск. Статыстыка рэч складная, да, то цікава, што ён вельмі добра працаваў, яго заўважылі, ён быў на добрым ліку у начальства і дарос да пасады, скажем, чалавека, які загадваў усімі гаспадарчымі справамі пры 10-й арміі. Ну, гэта вельмі высокая пасада, асабліва ў час вайны. Боже мой, гаспадарчы аддзел. Да, гэта, скажем, абы каго не прызначыць. Ён, атрымаўшы гэтую пасаду, атрымаў магчымасць проста спакойна ездзіць па ўсёй тэрыторыі Беларусі, уключаючы і прыфрантавую зону. І ён выкарыстоўваў гэтыя свае паўнамоцтвы для агітацыйнай працы сярод салдат і мясцовага грамадзянскага насельніцтва.
І к пачатку лютаўскай рэвалюцыі 1917 года Фрунзе ўзначаліў падпольную рэвалюцыйную арганізацыю з цэнтрам у Мінску і аддзяленнямі ў 10-й і 3-й арміях. І ведаеце, гэта быў такі час, калі пачынаецца дэмакратызацыя войска, якое прывяло да разлажэння войска. Вось успомніце, да, гэта вось у школе нам неаднаразова расказвалі, што, скажем, пранікненне дэмакратычных пачаткаў у войска пасля лютаўскай рэвалюцыі расійскай імперыі прывяло да разлажэння гэтай арміі. Ну так вось гэтую работу вёў у тым ліку і Фрунзе. У адной з дывізій 3-й арміі ён дабіўся таго, што салдаты выбіралі новых камандзіраў, прызначалі новых, скажем, смяшчалі старых. У гэтым дэмакратычным прынцыпе, акрамя станоўчага, ёсць і адмоўныя, так скажем, рэчы, таму што далёка не заўсёды новыя камандзіры яны былі кампетэнтныя, а ўсё ж такі шла вайна. І Фрунзе таксама арганізоўваў братанне з нямецкімі салдатамі. Такая агітацыя, што мы рабочыя сяляне, вы рабочыя сяляне, нам няма чаго дзяліць і давайте будзем братацца. У пачатку сакавіка Міхайлаў, Фрунзе арганізаваў разам з сябрамі па рэвалюцыйнай барацьбе Вільгельмам Кнорынам і Карлам Ландарам дзерзкую акцыю у самым цэнтры Мінска. Кнорын і Ландар, до сённяшняга часу ў Мінску ёсць вуліцы іх імя. Што ж здарылася? Таму моманту у горадзе Мінску былі сфарміраваны баявыя дружыны, у якія ўвашлі рабочыя чыгуначных майстэрняў, электрастанцый і некаторыя салдаты гарнізона. І вось яны 3 сакавіка штурмам узялі турму на гары ў раманаўскім прадмесці. Гэта Пішчалаўскі замак у Мінску. Яны вызвалілі адтуль усіх палітзняволеных, ну і некаторых стражнікаў павесілі на браме турмы. Цікава, што там былі ж не толькі палітзняволеныя, былі зняволеныя, у якіх засталося мала вельмі часу да адбыцця тэрміну, і яны сказалі, што яны турму пакідаць не будуць, што не, мы тут дасядзім, таму што былі адчынены дзверы Пішчалаўскага замка і сказалі ўсім, што вы свабодны. Яны сказалі, не, нам асталася нешмат, мы ўжо дасядзім. Гэтыя людзі проста не верылі, што новая ўлада прыйшла надоўга і таму вырашылі не рызыкаваць. Ну і чым яны заняліся, гэтыя зняволеныя, якія засталіся ў гэтым Пішчалаўскім замку, яны заняліся падтрыманнем парадка ў турме і выставілі караулы з тых зняволеных, якія вырашылі не далучацца да тых, хто пакінуў гэтую турму. Хто вельмі хутка пакінуў гэтую турму, гэта крымінальнікі, да, гэта ўгалоўнікі. Яны удралі таксама з гэтага Пішчалаўскага замка і прыйшлося ўжо там іх вяртаць у камеры, да, прымусова. На волю з гэтай Пішчалаўскага замка выйшла некалькі соцень салдат, і з гэтых некалькі соцень салдат быў сфарміраваны першы рэвалюцыйны полк імя Мінскага савета. У ноч на 5 сакавіка рэвалюцыянеры уварваліся ў паліцэйскае ўпраўленне і разброілі жандарма. На стале начальніка паліцыі быў найдзен толькі што падпісаны загад аб арэшце сотрудніка Земсаюза Міхайлава, то есть аб арэшце Фрунзе. Не паспелі. Былі захвачаны паліцэйскія участкі, пошта, тэлеграф, архіўнае аддзяленне паліцыі, і кое-где рабочыя жандармаў павесілі на вулічных фонарях. І загадам старшыні Мінскай губернскай земскай управы Барыса Самойленка 4 сакавіка 1917 года часовым начальником милиции Всероссийского земского союза по ахове парадка у Мінску был призначен Михаил Александрович Михайлов, то есть под псевдонимом Фрунзе. И с
1998 года гэтая дата лічыцца датам нараджэння беларускай міліцыі і азначаецца як прафесійнае свята. Сам Фрунзе будзе потым жартаваць. Кто бы мог подумать, что, ненавидя всей душой полицию, я стану во главе народной милиции. Но законы революции имеют преобразующую силу и совершают всякие чудеса. К 13 сакавіка у горадзе ўжо працуе ў Мінску 5 міліцэйскіх аддзяленняў, а таксама участкі на прадпрыемствах і чыгуначных вакзале. На фабрыках былі створаны атрады народнай дружыны, якія дапамагаюць замагацца з контррэвалюцыяй. Да? Вось мы будзем казаць, наколькі шырока гэта было паняцце контррэвалюцыя і каго туды уключалі. Якім быў начальнікам Фрунзе на пасадзе галоўнага міліцыянера? Быў вельмі суровым. Адпраўляў у турму сабатажнікаў, вельмі сурова, скажем, змагаўся са спекуляцыяй хлебам і п'янствам і вельмі, так скажем, прынцыповы был у барацьбе с мародерами. Мы считаем милицию органом городского самоуправления, а не представителем центральной власти, заявлял Фрунзе. Задачу свою видим исключительно в охране общественной безопасности и поддержке революционного порядка. Што яшчэ, акрамя, так скажем, стварэння беларускай міліцыі савецкай, будем корректными, да, все-таки советской милиции, потому что органы были и до этого, займаўся яшчэ Фрунзе у Беларусі. К лету 1917 года Фрунзе займаў яшчэ некалькі пасад. Ён становіцца старшынёй исполкома Совета селянских депутатов Минской и Виленской губернии. Зноў жа мы памятаем с вами, что мы кажем с вами об неокупованной частке территории Беларуси, потому что заходняя частка Беларуси была оккупована у той час германской армией. Так вось, Фрунзе становится старшынёй исполкома Совета селянских депутатов Минской и Виленской губернии, адным з рэдактараў і аўтараў перадавіц газеты «Звезда», газету, якую пачынаюць выдавали большевики. Под, скажем, гидой Фрунзе выпускались выдавения «Молот», «Известия Минского совета рабочих и солдатских депутатов», «Крестьянская газета». И у гэтых выданнях Фрунзе закликае селян долучаться до рабочего класса. И что, например, тады писали у «Звезде». Крестьянами отмечаются громадные заслуги нашего товарища Михайлова по организации крестьян Минской губернии. Он первый взялся за их организацию, был их вождем и идейным работником, пользуется их полным доверием. Ну и яшчэ Михаил Фрунзе был организатором и членом Минского городского комитета РСДРП, членом солдатского комитета Заходнего фронта, членом исполкома Минского совета рабочих и солдатских депутатов. У Мінску Фрунзе прыбудзе до верасня 1917 года. У верасні 1917 года его перакінуць у город Шую. Город Шуя гэта недалёка, значыць, ад Івана-Вознесенска. Гэта Івановская вобласць, да, вось. І у яго быў уже вопыт, да, быў яго вопыт, як гэта рабіць на тэрыторыі Беларусі, і вось, узброіўшыся гэтым беларускім вопытам, ён займецца фарміраваннем баявых рабочых дружын уже у горадзе Шуе. Цікава, што Фрунзе, у яго была вельмі такая цікавая жыццё, якое рабіла такія зігзагі, да, вось, да, таго, як пасля таго, як ён стане арганізатарам баявых дружын міліцыі савецкай на тэрыторыі неакупаванай Беларусі, потым будзе гэта рабіць у Расіі. Калі бальшавікі перамогуць, да, прыйдуць да ўлады, адбудзецца такі взлёт Михаила Фрунзе як палкаводца. Гэта было, не выпадкова, таму што з аднаго боку ён быў грамадзянскай асобай і
так калі ўзяць так аб'ектыўна, якія ж то былі да яго падставы. Але ён вельмі хутка сябе праявіць на франтах грамадзянскай вайны і стане не толькі самым адным з яркіх военачальнікаў чырвонай арміі, але і тым чалавекам, які ў 1924-25 года будзе праводзіць ваенную рэформу. І ну, ён будзе гэта падабацца далёка не ўсім. Ён не выслужваўся перад салдатамі, таму што была такая, так скажем, крайнасць у арміі бальшавіцкай чырвонай арміі. Ну, ведаеце, ён быў такі даволі дыпламатычным, ён добра ведаў сярэднюю Азію, таму што верны гэта Алматы сучасная. Ён будзе ездзіць у Турцыю і налажваць кантакты з Атацюркам. Фрунзе ведаў мовы сярэдняй Азіі тюркскія, ну і калі знаходзіўся ён у турме даволі доўга, розум інтэлекту яго быў, дай Бог, так скажем, кожнаму, і ён у турме шмат чытаў, працаваў над сабой, вывучаў замежныя мовы, нямецкую, французскую, ангельскую, на якіх ён свабодна размаўляў. Ну, французскую ён ось яшчэ з гімназіі. Ну і цікава, што большасць частка поспехаў Фрунзе палкаводца і дзяржаўнага дзеяча звязана з Казахстанам і сярэдняй Азіяй. І гэта, канешне, грамадзянская вайна, вельмі неадназначная вайна, як любая грамадзянская вайна. Ну і ў 19-20-х гадах ён быў спачатку ў Прыўральі, потым у Туркестане, але камандаваў не толькі франтамі, але і кіраваў ствараемымі уладнымі структурамі. Ён распрацуе і правядзе Акцюбінскую аперацыю, якая дазволіць бальшавікам утрымаць у сваіх, так скажем, пад сваёй уладай велізарную тэрыторыю Туркестанскага края і Южнага Казахстана. Ён быў старшынёй рэвалюцыйна-ваеннага савета СССР і наркомам па ваенным і марскім справам. Фрунзе становіцца вядомым у вайсках яго вельмі, так скажем, любілі, ён становіцца такой значнай фігурай ва ўладзе, і гэта будзе падабацца далёка не ўсім. Яго частка бальшавікоў будзе не такіх таленавітых, як Фрунзе, будуць лічыць, так скажем, перашкодай, небяспекай перш за ўсё для саміх сябе. Вось, ну і будзе наступаць у нас 1925 год і смерць Фрунзе, якая, так скажем, заслуговвае таго, каб мы пачалі з ёй пра яе размаўляць ужо у наступны наш аўторак у 12 гадзін. Ну і, так скажем, для таго, каб вы зразумелі, вось наколькі ён быў не толькі дзеячом ваенным, але яго цікавіла, што будзе, якая будзе сітуацыя на той тэрыторыі, якая ўжо кантралюецца бальшавікамі, ён будзе уступаць у супярэчнасці, напрыклад, з Ленінам. Ленін, які будзе патрабаваць жорсткасці. Ленин, які будзе патрабаваць, если враг не сдается, его уничтожают, гэта фраза, ну, так скажем, стане потым крылатай, будуць выкарыстоўваць шмат хто. Так вось, Фрунзе, вельмі добра ведаўшы сітуацыю сярэдняй Азіі, будучы чалавекам, які, так скажем, ну, быў там, ён будзе выступаць рэзка супраць. Ну, напрыклад, быў такі мяцеж у Ташкенце ў 20-м годзе, і Фрунзе будзе ліквідаваць гэты мяцеж. И ён, так скажем, будет посылать вот такие циркуляры. Еще раз подтверждаю необходимость восстановления порядка, причем в случае выполнения приказа и преступления к работе не будет никакого преследования. В ближайшее время я, как командующий фронтом и сам верный сын Семиречья, выйду в Верны. То есть ён, ведаючы добра психологию таго рэгіёна, людзей таго рэгіёна, у якім ён нарадзіўся і вырас, ён імкнуўся данесці да вось часткі бальшавіцкай партыі, якія не ведалі, ну і не хацелі
рабіць, так скажем, ніякіх там спасылак на асаблівасці менталітэту ці асаблівасці гістарычнага развіцця, і тым самым нарабілі велізарную колькасць памылак. Вось Фрунзе выступаў супраць гэтага, мог падыскутаваць з Леніным, ну і расце яго аўтарытэт у войску. Ну і вось пра гэта мы з вами паразмаўляем. І пра жонку, і пра каханне, як жа без гэтага. Наступны аўторак у 12 гадзін.